Родился я бы. Оттуда. Благослови и благослови. Благослови и благослови. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Наш захов. Благословлен. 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 Виконує священники і благословлене плод лона Твоєго Ісус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти Вітай, нашей. Вітай, Марія, повна благословлена благословенная ты между женщинами, благословлена и благословленное плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки Пан з тобою, благословенная ты между женщинами и благословенное плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна благословлена благословенная ты между женщинами и благословенное плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. И на веки вечные. Аминь. Молись за нас, Господи, Другая радость. Люка. Отче наш, который есть у небес, имя Благодарство. Вітай, Мария, полна ласки, с тобою, благословленная, благословленная. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между благословленная. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между благословленная. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, благословленная. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между благословленных. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между благословленных. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между благословленных. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между благословленных. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між благаслаўлёная. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Хвала Айцу і Духу Святому. О Марыя, без граху. О мой Езу, прабач нам правіны нашы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Слава Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спачатку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатыя, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езус, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, прывядзі ўсе душы на неба і дапамажы каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца святла станаўлення Евхарыстыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас Дай, Ма- Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, łaski Pan z Tobą, Pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Witaj Maryjo, Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plód łonia Twojego, Jezus. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Chwała Ojcu, Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak była w wieku, цяпер і заўсёды, і на векі. O Maryjo, Kraku Pierworodna, Maryjo, Kraku Pierworodna, Маліся за нас, хто ў цябе, O mój Jezu, Przebacz, zachowaj nas od ogniu, pomóż, pomóż. Twojej obronie, Panie, Хочу. Jezus, Духа Святый моцы. Jezu Święty, Jezu Święty, Jezu Święty, Jezu Каждого. Раскрываю. Пошли. Пастырам. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Молиться и просить Аллаха в наступных интенциях. Прошу здоровья для Яны, Роберта, Максима, Сергея, Казимира, Валентина, Яне з Максімам, прашу дзетак таксама. Просьба да заступніцтва Канёла Міхала аб здароўі для маёй сям'і Валянціны, Яны, Максіма і Роберта, для Дыяны стаць мамай. Святы Арханёле Міхале, звяртаюся з просьбай, вярні ў нашу сям'ю Максіму к супакою і любоў, прашу. Прыміры дачушку Аленку са сваёй сям'ёй, мамай, татам, братам, Алегам, яго сям'ёю, Алісай, Янай. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць злога духа. Пакорна просім, няхай яго Пан Бог, а ты, князю войн, моцаю Божаю пекла сатану, якія нас губ. Амен. Дай защиту всем невинным, одари меня и мою лаской, благодать детей, помоги забеременеть здорового ребенка, здоровье мужем, чтобы семья была крепкой и счастливой. Отец еще дети будут здоровы и счастливы. Амен. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы Найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму, вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам, занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціць нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа наш Ойча, аб'яві могутнасць, падтрымай нас Тваёю боскаю моцаю, няхай Твая міласэрная ласка захоўвае нас ад грахоў і паспешыць наша збаўленне. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у Духа Святога, Бог вечны. Амен. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У той дзень заспяваюць гэтую зямлі. У нас моцны даў нам муры, вал для абароны. Адчыніце брамы, няхай увойдзе народ справядлівы, які захоўвае вернасць. Моцнага духам ты захоўваеш у глыбокім спакоі, бо ён спадзяецца на цябе. Спадзявайцеся на Пана заўсёды, бо Пан — вечная скала, бо ён прынізіў тых, хто жыве на вышыні, высока ўзняты горад зваліў, зваліў яго на зямлю, кінуў яго ў пыл. Топчуць яго ногі, ногі прыгнечаных, бедных. Гэта Слова Божае. Благаслаўлёны, хто ідзе ў імя Пана. Хваліце Пана, бо ён добры, бо навекі міласэрнасць ягоная. Лепш ускладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на чалавека. Лепш укладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на вяльможных. Адчыніце мне брамы справядлівасці, я ўвайду, буду праслаўляць Пана. Вось брамы Пана справядлівыя. Слаўлю цябе, бо ты мяне пачуў, стаўся маім збаўленнем. О Пане, збаў, о Пане, паспрыяй, благаслаўлёны, хто ідзе ў імя Пана. Благаслаўляем вас з дому Пана. Пан ёсць Богам, і Ён асвятліў нас. Благаслаўляйце. Алілуя, алілуя, алілуя. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе сябе знайсці. Клічце Яго, пакуль Ён блізка. Вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Не кожны, хто кажа мне: Пане, Пане, увойдзе ў нябеснае валадарства, але толькі той, хто выконвае волю Айца майго, які. Божа, кожны, хто слухае гэтыя словы мае і выконвае іх, будзе падобны да чалавека разумнага, і пабудаваў свой дом на скале і пайшоў. І разліліся рэкі, і падзьмулі вятры, і ударылі ў дом той, паў і пастаўлены. А кожны, хто слухае гэтыя словы мае, выконвае, будзе падобны да чалавека разважнага, які пабудаваў свой дом на пяску. І разліліся рэкі, і падзьмулі вятры, і ударылі дом той. І ён упаў, і было падзенне вялікае. Гэта слова Пана. Сядзьце, калі ласка. Пане Тора, трэця нас Францішка Ксаверыя Збі. Рана была раратняя. Вечарам чалавека пра святога Францішка. Зараз хацелася б сказаць пра святога Францішка, а потом буквально пару слов. Так, нет. Бо фігура яго старенькая. Неяк езуіты былі поўнай 18 веку. А так, 1500 шмат езуітаў працаваў. Огромны зараз касцёл парны, касцёлу, калегіум, значыць, што школа была. Это быў цэнтр такі, малая этажа. Ария так, а вот зараз всё. Тылы перадалі, як плебанія. Аловой, как ехать на Качанович, Рамана. Там есть Михайлова гора, мы тут в пролете, да, Ах, у них. Михайлова гора, там был великий костел святого Михаила Архангела. Больш правильно, Архангела Михаила Рафаэла. Нават абраз з гэтага касцёла да сёння парным. Была пазней. Там быў свят Езус. Бабуля. Хадзіў. Таму тычаць, што ў нас, напрыклад, у Свержні і вобраз Свержанькі палі сама Езус. Не Свержань, там быў Францішка Ксаверый, там быў образ святога Ігнація Хаваліся 53-го года. Хаваліся. Свержню. Яно доўга было, то і пасля. Грабілі. Да Другой сусветнай вайны захавалася. Ось. Капліца была капліца Горка, які украли з стержня. Остался разу катером. Адкуль я знаю гэта? Продавали. Кто вы ведаеце? Ось тут у нас бачимо мат. Центру Францішка Ксаверія була капліця О, Валера знає де. Гуміни ушли. А в капліці гуміни ушли. Развалили, оттуль брали. Ось, то есть бачым, што гэты святы быў моцна распаўсюджаны. У нас тут танцы даўніх часоў, там былі езуіты, місіі, два ордэны моцна прапаведавалі Езуса Хрыста сярод нашых, на нашых землях. Яны моцна. Святой Францішак Ксаверы нарадзіўся ў 1506 годзе ў Іспаніі. У час навучання ў Парыжы далучыўся да святога Ігнацыя Лаёлы, пастырскае пасвячэнне прыманяў у Рыме у 537 годзе, маючы 30 гадоў. Старанна займаўся справамі міласэрнасці. У 541 годзе быў скіраваны на ўсход. На працягу 10 гадоў нястомна вяшчаў Евангелле ў Індзіі і Японіі, прывёўшы многіх да веры. Памёр у 1552 годзе на кітайскім остраве Санцыян. Як бачыце, пражыў толькі 506 нарадзіўся, 552 памёр, 46 гадоў. 46 гадоў. Яшчэ пра святого Францішка. Ён не быў з беднай сям'і. Моцна быў. І полностью аддаўся справе абвяшчэння Слова Божага, Евангелія. Нават гавораць, што калі ён быў настолькі харыстычны, праз яго, хто праходзілі праз навіцце, там было цяжка. Ганяў, яны ехалі да Ігнацыя Лаёлы, Ігнацый Лаёлы адкрываў. То есть ён настолькі быў там шаг лево, шаг управа, попытка к бегству сразу. Не было ратунку. Да я помню, у нас у семінарыі у Рыге один клерик пожартаваў, другому подножку подставіў, калі ішлі. Сразу семінарыі вы. Жарты. А яшчэ ёсць такая рыгарызм, як кажуць, яшчэ не пашкодзіла, дапамагла быць вернымі, моцным паклікам. Так вось, што тычыць святога Францішка, ў адукацыю багатага чалавека, граф там князь не пані, быў ён даволі такі моцным. Яго вельмі моцна получалася агіціраваць хрысціянства. Японія, потом у Кітаі. Кітай, то хрысціянства да пэўнага часу там Японія амаль імператар азначала, што... Але потом там выйшлі пэўныя замешкі. Дарэчы, так, парадачна. Бачвалі. Не рымскі да народа, вось прыстасоўваецца ў Кітаі чы да культуры кітайскай, японскай, а там трэба ўсё па-рымску. Нават у адзеждах яны адзяваліся так, як тыя кітайскія, японскія. І, знаеце, тут было такое, кажуць, самае горшае — это внутренние, кажуць, враги. Вроде бы свои, а вроде бы нашкодзіць. Вось там потом пазней развілі такія моцныя Японии. До 19 века, 800, да, проповедовали Слово Божие. Оставались христиане, но подпольные, конец 15 калі прыязджалі тут христианов, особенно не было сами верили уже, как умели, какие годов сакраментов. Францішак рыгарыстычным вельмі так меў. Поэтому на яго езуіцкі подход. Ён умеў прайсці, умеў дайсці да гэтага. Это зрабілася як негатывам трохі аднаго. Настолькі не стаў, і асабліва вось д'ябельскія такія секты масонны. Яны абвінавачвалі так, каб толькі знішчыць ордэн. В 73 Але я Полоцку сталіся а тады ў Полацку цар Мікалай I. Тільки самы вялікі. Троху гісторыі. Але цікава. А як? Дух міс. Стовпці даўся. Вот колы ружанцовыя, наши апостольские, Слово Божие. Кстати, у нас есть голуби Божий, катедра в Гродно. Вельмі да Бога, які прагне аказаць сваю міласэрнасць усім, узнесём наши супольныя. Молімся за святы касцёл, каб ён мог прывесці да Хрыста як мага больш просім. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскія намаганні спрыялі усталяванню спакою ў цябе просім. Молімся за тых бацькоў, якія не клапоцяцца аб рэлігійным выхаванні сваіх дзяцей, яны зразумелі ускладзеную на іх адказнасць. Молімся за людзей, зняволеных п'янствам, каб знайшлі сілы вызваліцца ад залежнасці. Молімся ў інтэнцыі Архангела і. Пенсіі маліцца. Хай Пан просьбы зверне на Найсвяцейшаму сэрцу, акунаю ў найсвяцейшае сэрца Збаўцы і несправядліва. Усіх нашых перадаўцаў. Молімся за нас тут, каб мы імкнуліся распазнаваць Божую волю ў нашым жыцці, ісці за ёй. Божа міласэрны Ойча, выслухай нашыя малітвы ласкава, каб мы з даверам чакалі благаслаўлёнай надзеі на Пана нашага Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Стайце. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Пане наш, стала для задаткам праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу. Сапраўды, Пане святы, Ён Ён прыпешы сваім лісце з пакорай, заняўшы цела, паказаў свой спрадвечны наказ нам адкрыць шлях да вечнага збаўлення. Белай золотай ўзяць сваіх славы, забраць нам абяцаныя, Пане, якіх мы ўжываем надзеі чакаем. святымі І з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю славу. таючы. Святы, Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліце Тваё стварэнне. Образ Сына Твайго, Пана нашага Езу, Твой свят, усё ажыўляеш і няспынна збіраеш народ свой пад усход. Ахвяр. Таму пакорна молімся, Пане, Отцу, дары, сталіся які нам наказаў здзяйсняць гэта. Ён у тую ноч, калі адзіны взяў хлеб, дзяку Табе, і раздаваў сваім. Бярыце, гэта ёсць цела маё, вас. Пана. За вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, падзяку даў сваім. Бярыце, бо гэты келіх маёй, якая за вас і за многіх адпушчана. Зачыніць памяць. Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цуд, падзякаю складаем Табе. Глянь, просім, дар Твайго. Дазволь, каб мы сталі адным целам і адным. Няхай Ён сам учыніць нас вечным. Цяпер знайсці Паннай Святым Святымі Арханёламі, Михаилом, Святым Казимиром, про заступ Пане, няхай гэта дара наша нясе ўсяму Паўлі. Ласкава мацаваць у веры папам нашым. Властивый добрый Отче, воз'яднай з сабой нашых памерлых і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з свету міласцівага валадарства Тваім, разам з ім радавацца добро. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце Табе, та пашана і хвала праз. Амэн. Памятаючы павенныя запаведзі, Ойча наш, который святи імя Тваё, царства, воля Твая, наша, дай нам, и отпусти нам каким отпусти. Але просим Тебя, Пане, у нас дай ласкаво суд, каб мы были чакалі спаўнення Збаўцы на Отва. Пане Езу Хрысце, сказаў апостол, вам супакой на грэх, але на веру Касцёла вызвал. На веки, а на них передайте так. Это поєднання тіл, баранку Божий, який береш на гріхи, милуйся. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёны. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Надзеі і аб'яўленні. Молімся. Божа наш, нашу дело гэтай, праз якую Ты вядзеш нас зямны па дарозе да неба, вечныя даброты праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёл Міхале, Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Святы, ідзіце ў супакой. Абіяне. Amen.